Другі беларускі фестываль культуры Мінскі Мінга пачаўся з канцэрта культавага беларускага выканаўцы Лявона Вольскага. Разам са сваім гуртам Вольскі ён упершыню выступіў у Мюнхене. На фестывалі адбыліся прэм'еры песень з новага праекту «Імігранты», які ўзнік пасля пераезду з Беларусі. Не абышлося і без песні «Тры чарапахі», якая падчас 2020 года стала неафіцыйным гімнам пратэстаў у Беларусі. Са слоў самаго Лявона, менавіта гэтую песню публіка чакае асабліва. Таму ў яго не атрымліваецца абысціся без яе. Традыцыйныя спевы, хочаце вы таго ці не хочаце, дакранаюцца да вашай падсвядомасці, да глыбіні вашай культуры, вашай беларускай крыві. Нават калі вы не беларус, вы можаце адчуць сябе сёння беларусам ці беларускай. Дуэт «Шума», які выступаў на той жа сцэне, збірае старажытныя паганскія спевы. Салістка дуэта Руся спявае іх так, як гэта рабілі шмат гадоў таму, але пад сучасную электронную музыку. Куполинка, куполинка, темная ночка, темная ночка. На другі дзень фестывалю расказалі пра лёс многіх паэтаў і пісьменнікаў першай трэці мінулага стагоддзя. Творы беларускіх паэтаў чытаў Александр Ждановіч. Нямецкая актрыса Магдалена Мюллер агучыла пераклады на нямецкую. Вядучая перакладчыца некаторых вершаў Евгенія Гукава распавяла, як узнікла ідэя мерапрыемства. Сённяшняя праграма паўстала насамрэч некалькі год назад, у 2021 годзе, калі беларусы больш не маглі праводзіць ноч паэтаў у Менску і звярнуліся да дыяспары і з просьбай правесці імпрэзы, прысвечанай ночы паэтаў. І мы гэта так зрабілі, мы выйшлі ў Боне на вуліцу, на плошчу, чыталі вершы, і некаторыя вершы мы знайшлі ў нямецкім перакладзе і чыталі іх і па-беларуску, і па-нямецку. І нам так спадабалася гэта імпрэза, і мы так адчулі яе важнасць, што мы вырашылі прыцягнуць гэтую традыцыю. І для нас было таксама важна паказаць не толькі паэтаў і падзеі 30-х гадоў 20-га стагоддзя, але паказаць вось тую сувязь з падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі цяпер. Мы, канешне, хочам пазнаёміць нямецкага чытача з беларускай літаратурай, з сучаснай беларускай літаратурай, з літаратурай 20-га стагоддзя. Мы хочам паказаць, наколькі яна розная, наколькі розныя тэмы, жанры, аўтары і аўтаркі. І другая мэта гэтай імпрэзы, гэта, канешне, безумоўна інфармаванне пра цякучую, пра існуючую сітуацыю ў Беларусі, таму што нам вельмі важна, каб Беларусь не знікала з інфармацыйнай павесткі ў Еўропі і ў Нямецчыне ў першую чаргу, таму што тыя працэсы, якія адбываюцца ў дачыненні да беларускіх літаратараў, гэта толькі невялікі прыклад таго, што адбываецца з беларускім грамадствам, з беларускай культурай цалкам. І гэта вельмі вялікая праблема, і мы хочам таксама прыцягваць да яе ўвагу, безумоўна. Мастацтва – гэта пульс кожнага народу. Калі мы спяваем, танчым, малюем,
ствараем театральные постановки и снимаем фильмы, это значит, что мы живем. Нам, белорусам, особенно важно подтримливать этот знак нашего жизни, как на батьковщине, так и за межою. Чому один человек наумысно чинит боль иншему? Я чую брех разъятраных овчарок. Я бачу узнятые руки карников. Я выскокваю за дверы краины. Але это кино не переключить, не выключить. Напереди бесконцые снеги и черная полоса далягляду. Это очень трогает. У меня были слезы в глазах, особенно когда мы читали сейчас стихотворения белорусских писателей. И я, например, думала о том, я была в Минске в школе, в гимназии до 9 класса, закончила там 9 класс, и я просто думала о том, что нам на уроках белорусской литературы, к сожалению, ничего об этом не рассказывали. И просто это очень грустно, потому что люди живут и жили в этой стране, но никто не боялся говорить о том, что там происходило. И поэтому я очень рада, что хотя бы здесь, в другой стране, в иностранной стране, мы можем говорить об этих темах. Вельми добра подобраные тексты для мероприемства. Эмоции, якія передаюцца ў гэтых вершах, настолькі кранальны, бо з 1994 года ўсё рухаецца назад. Той, хто будує дим, больш не збудує дом. Як не катуй дитя у страшной казці айчым. Наша казка життя скончиться ясно чим. Дихай на пальці зими, покуль сонця в грудях. Над мурами турми завтра вилесять стяг. Падчас літаратурнага мерапрыемства кампазітар Александр Ясінскі сыграў свае ўласныя кампазіцыі і імправізацыі на папулярныя мелодыі. Я вельмі удзячны арганізатарам, што яны не толькі робяць, скажам так, забаўляльныя канцэрты, але таксама вось такія літаратурныя імпрэзы, бо слова вельмі, вельмі, на мой погляд, грубае, а вось паэты умеюць адабраць тыя патрэбныя словы, якія вобразамі размаўляюць з слухачамі. Калі ты глядзіш на твары беларускіх мастакоў, якія зараз за кратамі, і вось гэтых тры слоя, якія разам у камбінацыі працуюць, гэта вельмі моцнае ўражанне. То бок я не чакаў, што літаратура з музыкай можа зрабіць разам такой вось моцны эфект. Я вельмі доўга думала аб тым, ці ўвогуле маральна праводзіць такі фестываль у той час, калі пару гадзінаў на самалёце такая вялікая вайна адбываецца. Я не магла сабе ўявіць, што мы зробім проста там, не ведаю, танцы, спевы без нейкай рэфлексіі над тэму Украіны таксама. Мне было вельмі важна выказваць салідарнасць з украінскім народам у барацьбе. Беларусь атаясамліваюць з рэжымам, а гэтага рабіць ні ў коім разе не трэба і не этычна з майго пункту гледжання. І таму вось на фестывалі мы таксама гэта вельмі моцна і вельмі часта падкрэсліваем, што мы іншая Беларусь, мы за іншыя каштоўнасці. І у нас іншыя мэты, мы хочам пераменаў. Нямецкія медыі ўжо згубілі інтарэс, перасталі гэта паказваць.
І у той же час Білорусь просто зникла з екрану, зникла з новину, зникла з ніяких документальних показів, ввогулі з повестки. Це ніколи ні в яким разі нельга допустити. Тому ми ось робимо гети фестивалю, тим ліку, звісно, ми робимо його для себе, щиро кажучи, так само, тому що де ми ще побачимо наших мастаків-мастачок, де ми почуємо нашу музику, де ми зможемо всі зібратися. Збільшого ми робимо, звісно, для білорусів, які живуть у Німеччині. До нас приїхали сябри з Швейцарії, гетим разом з Польщі, з Чехії. Тобто ми кришечку-кришечку виходимо вже на ніякий там міжнародний узровень. Сольная театральная постановка молодой режиссерки Полины Добровольской рассказывает про старожитный кочевый народ сарматы и глубоко рефлектует на тему пошуку нового шляху у чужой краине, почуття отчуженности и мкнения до кохания. Это твор поэма Марии Мартысевич «Сарматы», у якой вельми... яка була написана у 2018 годзе і вельмі таким сучаснай мовай, вось, якой я размаўляю, якой мы размаўляем, яна неяк спалучыла ўсё, і мінулае, і цяперашняе, і будучыню. Я гэта зрабіла, яна пачала ўзнікаць у Мінску, яна ў мяне варылася ў галаве, я ведала, што я не магу проста так яе пакінуць, нічога не зрабіць. Ну і потым я пасля падзей 20-го года толькі пачала пісаць музыку ўпершыню і адразу пачала пісаць гэты спектакль, ужо як спектакль, і паставіла яго ўжо эміграваўшы ў Польшу, праз Украіну, ва Вроцлаве на тэатральнай рэзідэнцыі. Летась асноўная тэма, на якой мы канцэнтраваліся, было перапрацаванне падзей 20-го года, вось гэтай культурнай рэфлексіі на гэтую тэму і ў тым ліку таксама антываенныя маніфесты. Сёлета гэта ўсё зразумела, што засталося, але мы дадалі таксама і мэтаўзровень. І на гэтым мэтаўзроўні мы размаўляем пра беларускі шлях агулам у кантэксце агульнаеўрапейскім, у кантэксце не толькі 20-го году ці 21-го стагоддзя, але і ў кантэксце таго, што ў беларускай гісторыі існуюць пэўныя паралелі, якія, на жаль, паўтараюцца зразу ў раз. І многія мастачкі, мастакі, які ў нас у гэтым годзе выступаюць, якраз такі на гэтую тэму выказваюцца. Зараз я пакажу вам, раскажу і пакажу казку. Першая частка апошняга дня фестывалю была арганізована спецыяльна для самых юных гледачоў. Александр Жданович, найбольш вядомы як ведучы калыханкі Маляваныч, расказаў дзецям пра батлейку і паказаў займальную гісторыю. Але Адольф ускочыў з барвяным тварам. Ён зараз пакажа гэтай нахапнай дзяўчынцы. Нарадзіўся цар ад Бога. У душы маёй трывога. Рэнкі слабнуць, сэрцу млосна, а не некуды закросны. Цар тут я, другіх не будзе, іра цар патрэбны людзям. Хлопцы, хвайся, закрадзіць, давай. Рабе, хто збэсціў цара, таму будзе страшна кара.
Пазней Ольга Барышнікава правяла майстар-клас па традыцыйным беларускім спевам, дзе ўдзельнікі пагрузіліся ў свет песеннай культуры Беларусі. Музыка і даследчык Яўген Барышнікаў падчас музычнай лекцыі падзяліўся сваімі ведамі пра дуду – традыцыйны інструмент Беларусі. У рускай мове для такіх інструментаў ёсць слова «галынка». У нямецкай мове для такіх інструментаў ёсць слова «дудельзак» або «сакфай». Разам з Сергеем Латышавым быў праведзены танцавальны майстар-клас. Удзельнікі асвоілі некалькі фігурных танцаў рознай складанасці і паспрабавалі свае сілы ў парнай імправізацыі.